Жаронцы. Жылі дзед ды баба. Нічога ў іх з гаспадаркі не было, толькі пеўнік і жаронцы. Дзіўныя гэта былі жаронцы. Паложыць у іх дзед адно зярнятка, пакруціць раз другі, і цэлая кадушка мукі намелецца. Добра жылі дзед з бабай самі і пеўніка не крыўдзілі. Дачуўся пра дзіўныя жаронцы пан. Парашыў ён украсці іх. Прыехаў адвячоркам да дзеда і просіцца пераначаваць. На паляванні быў, кажа, далёка дадому ехаць, а тут ноч надыходзіць. Начуй сабе, кажа дзед, месца хопіць. Уночы, як дзед і баба заснулі, пан украў жаронцы ды паехаў. Моцна затужылі дзед з бабай па жаронцах. Сядзяць яны галодныя ды плачуць. Пеўнік слухаў, слухаў іх, а потым і кажа: « Не плачце, я вярну вам жаронцы. О, дзе табе вярнуць іх? кажуць дзед і баба. Пан цябе і на парог не пусціць. Нічога, падхрабрыўся пеўнік, вярну. Хоць сам загіну, а жаронцы вярну. Развітаўся ён з дзедам і бабай, ды паляцеў у панскі двор. Ляціць ён дарогаю, ляціць ён шырокаю, а насустрач яму каршун. Куды, певень, ляціш? пытаецца. У двор да пана. Чаго? Пан у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Я лячу іх сыскваць. Вазьмі і мяне з сабою. Лезь у валяк. Каршун улез пеўніку ў валяк. Пеўнік паляцеў далей. Ляціць ён дарогаю, ляціць ён шырокаю, а насустрач яму лісіца. Куды, певень, ляціш? У двор да пана. Чаго? Пан у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Лячу сыскваць. Вазьмі і мяне з сабою. Лезь у валяк. Лісіца улезла пеўніку ў валяк. Пеўнік паляцеў далей. Ляціць ён дарогаю, ляціць ён шырокаю, а насустрач яму барсук. Куды, певень, ляціш? У двор да пана. Чаго? Пан у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Лячу сыскваць. Вазьмі і мяне з сабою. Лезь у валяк. Барсук улез пеўніку ў валяк. Пеўнік паляцеў далей. Ляціць ён дарогаю, ляціць ён шырокаю, а насустрач яму воўк. Куды, певень, ляціш? У двор да пана. Чаго? Пан у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Лячу сыскваць. Вазьмі і мяне з сабою. Лезь у валяк. Ляцеў, ляцеў пеўнік і прыляцеў у двор да пана. А ў пана у гэты час былі госці. Пілі, гулялі, вокны і дзверы насцеж парасчынялі. Узляцеў пеўнік на падаконнік, залопаў крыламі ды заспяваў на ўвесь голас. Кука-кукарэку, каб пан не дажыў веку. Ён у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы ўкраў. Я прыляцеў сыскваць, Аддавай, пан, жаронцы, кукарэку! Пану стала брыдка перад гасцямі, што пеўнік яго злодзеем абзывае. Вось ён і кажа: « Гей, слугі, схапіце крыкуна, укіньце ў куратнік, няхай яго куры задзяўбуць. Схапілі слугі пеўніка, укінулі ў куратнік, а самі пайшлі. Тут пеўнік і кажа: « Каршун, каршун, вылазь з валляка, падушы курэй. Выскачыў каршун з валляка, перадушыў усіх курэй ды паляцеў у лес. Пеўнік зноў прыляцеў на падаконнік. Кука-кукарэку, каб пан не дажыў веку. Ён у дзеда з бабай начаваў, ды жаронцы украў, кукарэку. Ох, кажа пан, дык яго куры не задзяўблі. Добра ж! Слугі, слугі, схапіце гэтага крыкуна, занясіце ў гусятнік, няхай яго гусці зашчыплюць. Схапілі слугі пеўніка і ўкінулі ў гусятнік. Пеўнік ачухаўся ды і кажа: « Лісічка, лісічка, вылазь з валляка, падушы гусей. Лісіца так і зрабіла, а сама у лес пабегла. Паляцеў пеўнік на падаконнік, ды і зноў сваё спявае. Кука-кукарэку, каб пан не дажыў веку. Кажа пан, дык яго і гусі не зашчыпалі. Ну добра ж. Слугі, слугі, занясіце яго ў свінарнік, няхай яго свінні загрызуць. Занеслі слугі пеўніка ў свінарнік. А там пеўнік кажа: « Барсук, барсук, вылазь з валляка, пагрызі свіней. Барсук так і зрабіў, а сам пабег у лес. Прыляцеў пеўнік на падаконнік, кука-кукарэку. А, кажа пан, пачуўшы пеўнікаў голас, дык яго і свінні не загрызлі. Слугі, слугі, укіньце яго ў стайню, няхай яго коні затопчуць. У стайні пеўнік кажа: « Воўк, воўк, вылазь з валляка, парэж коней. Воўк выскачыў, парэзаў усіх коней і ходу ў лес. Прыляцеў пеўнік на падаконнік. Кука-кукарэку! Пан аж за галаву хапіўся, што ж рабіць? Потым кажа: « Слугі, слугі, схапіце гэтага крыкуна, занясіце кухару, няхай ён яго засмажыць. Слугі так і зрабілі. Кухар засмажыў пеўніка і прынёс на талерцы пану. Пан схапіў яго ды і праглынуў са злосці усяго адразу. А пеўнік ажыў у панскім жываце, вытыркнуў дзюбу праз правае вуха ды і заспяваў. Кука-кукарэку, каб пан не дажыў веку. А, пан закрычаў: слугі, слугі, хапайце сякеры, сячыце гэтага нягодніка. Схапілі слугі сякеры, як секанулі, дык і адсеклі пану правае вуха. А пеўнік пералез у левае вуха ды і зноў заспяваў. Слугі, слугі, крычыць пан, сячыце яго. Секанулі слугі, ды не па пеўніку, і адсеклі пану левае вуха. Застаўся пан без вушэй. Тады пеўнік высунуўся ў рот. «Слугі, слугі, — крычыць пан, разявіўшы рот, — сячыце, сячыце яго!» Секанулі слугі, ды не па пеўніку, а па языку. І адсеклі пану язык. А пеўнік выскачыў, паляцеў на падаконнік, сеў і спявае: «Кука-кукарэку». Бачыць пан, няма рады. Усю яго жывёлу пеўнік перадушыў, ды і самога скалечыў. Вынес ён жаронцы з пакояў і аддаў іх пеўніку. Пеўнік схапіў адзін камень пад адно крыло, другое пад другое і паляцеў да хаты. Зарадаваліся дзед з бабай жаронцам, пачалі ў іх муку малоць. З мукі хлеб пякуць, самі ядуць і пеўніку даюць.